Шановныя калегі, дарагія сябры, сёлета мы працягваем рэалізацыю вялікага праекта, прымеркаванага да стагоддзя літаратурнага аб'яднання «Маладняк», першага паўнацэннага літаратурнага аб'яднання ў Беларусі, якое дало абсалютна новы імпульс у развіцці айчыннай літаратуры і ў цэлым культуры. З гэтым літаратурным аб'яднаннем звязаныя шматлікія дзеячы беларускай літаратурнай прасторы, маладыя, але таксама і ўжо вядомыя на свой час літаратары, адным з якіх з'яўляецца Андрэй Александровіч. Ён быў адным з ініцыятараў і стваральнікаў літаратурнага аб'яднання «Маладняк» і заставаўся актыўным удзельнікам на працягу ўсёй гісторыі аб'яднання і нават пасля і ў складзе акадэмічных структур, і ў складзе саюза пісьменнікаў, і ў шматлікіх многіх іншых ініцыятывах Андрэй Александровіч заставаўся асобаю надзвычай важнай для літаратурнага працэса і культурнага жыцця ў Беларусі. Сёлета мы святкуем 115 год з дня нараджэння Андрэя Александровіча і, натуральна, не маглі абысці ўвагаю гэты знакавы юбілей. У межах вялікага праекта пару год назад ініцыяванага супольна 4 установамі, Нацыянальная бібліятэка сярод іх толькі адна з, гэта таксама архіў музея літаратуры і мастацтва, беларускі дзяржаўны архіў гісторыі беларускай літаратуры і выдавецкі дом «Звязда» з найперш часопісам «Маладосць». Вось разам паспрабавалі зрабіць добрую справу да юбілею літаратурнага аб'яднання, выканаць цэлы шэраг планаваных, так бы мовіць, ініцыятыў. Адной з іх з'яўляецца стварэнне віртуальнага праекта. Сёння ён знаходзіцца размешчаны на інтэрнэт-партале Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі і ўжо адлюстроўвае спадчыну многіх з актыўных удзельнікаў літаратурнага жыцця Беларусі 20-х гадоў. І вось акурат да юбілею, да 115-годдзя Андрэя Александровіча падрыхтаваны новы раздзел, новы блок у межах гэтага праекту, прысвечаны творчасці і жыццю, спадчыне пісьменніка, грамадскага, культурнага дзеяча. Я упэўнены, гэта інфармацыя, которую мы сёння б хацелі вам прадставіць, будзе бясспрэчна цікавай і карыснай. Дазвольце пачнем нашу віртуальную ў сучасных умовах, але упэўнены, што не менш выніковую сустрэчу з мэтаю прэзентацыі і фактычна адкрыцця гэтага раздзела для публікі. Дазвольце, я адразу ж прадстаўлю слова майму калегу, загадчыку інфармацыйна-аналітычнага аддзела Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, якая курыруе выкананне гэтага праекта ў Нацыянальнай бібліятэцы, і віртуальны праект у прынцыпе курыруе, і, натуральна, з'яўляецца і вядомым ужо даследчыкам у Беларусі, але, што важна, і арганізатарам. Спалучэнне такое, як мне падаецца, дае хорошы плён. Тацяна Лаўрык, загадчык інфармацыйна-аналітычнага аддзела Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Калі ласка, Тацяна. Добрый дзень. Не буду паўтарацца сёння і шмат гаварыць пра наш праект віртуальны, пра які ўжо сказаў Алесь Александрович. Але ўсё ж такі мне хацелася б сказаць некалькі слоў пра розныя ініцыятывы, якія адбываюцца дзякуючы дзейнасці сумеснага праекта на хвалі часу ў плыні жыцця, які працуе не толькі ў Нацыянальнай бібліятэцы, а таксама у архіве музея, музеі беларускай літаратуры, і таксама з удзелам выдавецкага дома «Звязда» і прыватнасці часопіса «Маладосці». Пачынаючы з 19-го года мы пачалі вельмі актыўна працаваць па папулярызацыі гэтага праекта. Праходзілі самыя розныя мерапрыемствы. Гэта прэзентацыі, гэта адкрытыя лекцыі. У пачатку 20-го года у нас прайшоў круглы стол. Ну, на жаль, у сувязі з эпідэміялагічнай сітуацыяй, якая склалася цяпер, мы вымушаны былі перайсці на іншы ўзровень. Мы павінны былі шукаць новыя
формы папулярызацыі нашага праекту. Таму што трэба сказаць, што Нацыянальная бібліятэка працягвала працаваць над віртуальным раздзелам. Ствараліся новыя віртуальныя раздзелы, прысвечаныя юбілеям пісьменнікаў-маладнякоўцаў. Але як паказаць гэтыя раздзелы? Як пазнаёміць з імі аўдыторыю? У выніку пачалі стварацца відэапрэзентацыі. Прайшоў праект вельмі цікавы. Гэта рэспубліканскі онлайн-конкурс чытальнікаў «У Беларусь моя шыпшына», прысвечаны 120-годдзю Владзіміра Дубоўкі. Мы не чакалі, але нам даслалі каля 880 відэапрэзентацый, дзе прагучалі самыя разнастайныя творы Владзіміра Дубоўкі. Гэта і казкі, і вершы. Прычым дасылаліся прэзентацыі з усіх куткоў Беларусі, нават за мяжы. Калі казаць пра віртуальны праект, які ствараецца на партале Нацыянальнай бібліятэкі, за гэты перыяд мы падрыхтавалі віртуальныя раздзелы, прысвечаныя Валерыю Маракову, Адаму Бабарэку, Уладзіміру Дубоўку, Уладзіміру Хадыку, Кузьме Чорнаму, Яну Скрыгану. У гэтым годзе нам ўсё ж такі ўдалася правесці і адно мерапрыемства адкрытае, прысвечанае 115-годдзю Яна Скрыгана, на якім прысутнічала дачка пісьменніка Галіна Івановна Скрыган. Сёння ў нас іншая зусім форма. Гэта відэапрэзентацыі літаратурнай спадчыны Андрэя Александровіча. Хацелася б сказаць некалькі слоў, чаму менавіта мы звярнуліся да гэтай асобы. Асоба незвычайная, кніг вельмі шмат, але, на жаль, цяпер да яе звяртаюцца менш, да творчасці гэтага пісьменніка. Трэба згадаць, што менавіта Андрэй Александровіч уваходзіў у шасцёрку тых пісьменнікаў, якія 28 лістапада сабраліся ў камсамольскім клубе «Кім» для таго, каб задумаць, каб стварыць такое першае згуртаванне пісьменнікаў, якім стаў маладняк. З нашых раздзелаў, якія размешчаны ўжо на нашым партале, ужо падрыхтаваны віртуальны раздзел аднаму з гэтых 6 пісьменнікаў, гэта Адам Бабарэка. Сёння мы прэзентуем новы віртуальны раздзел, прысвечаны другому пісьменніку, які ўвайшоў у гэтую шасцёрку, гэта Андрэй Александровіч. Хацелася б расказаць яшчэ пра тое, як мы працавалі над кніжным фондам, таму што ў першую чаргу у сумесным праекце, які рэалізуецца на партале, Нацыянальная бібліятэка размяшчае свае фонды. Гэта кнігі Александровіча. Калі казаць пра фонд Андрэя Александровіча, размешчана каля 60 кніг. Пачынаючы працаваць над віртуальным раздзелам, мы звычайна праглядаем, колькі кніг ужо падрыхтавана, колькі кніг ужо алічбавана. У Андрэя Александровіча гэта было 20 экземпляраў, 21 экземпляр. У выніку нам давялося алічбаваць толькі 4 кнігі. Такім чынам, у віртуальным раздзеле цяпер вы можаце пазнаёміцца з 25 паўнатэкставымі кнігамі гэтага пісьменніка. Асабліва зацікавіць даследчыкаў кнігі, якія знаходзяцца ў адным экземпляры. Гэта «Напор», «Прозалаць», таксама кнігі для дзяцей, «Падарунак дзеткам-малалеткам», кніга «Горад раніцой». Як літаратуразнавец, мне хацелася б, рыхтуючыся да сённяшняга выступлення, ўсё ж такі звярнуцца да асобных кніг, якія заўсёды мяне цікавілі, і цяпер мне захацелася бліжэй пазнаёміцца з гэтымі творамі. Гэта раман Андрэя Александровіча «Ваўчаняты». Першае яго выданне выйшла ў 1925 годзе. У фондзе Нацыянальнай бібліятэкі знаходзіцца гэтае выданне. Яно было напісана сумесна з Алесем Дударом і Анатоліем Вольным. Вельмі цікавую інфармацыю прачытала са слоў Сергея Грахоўскага, з якім сябраваў Андрэй Александровіч.
У ЦК камсамола выклікалі 3 маладых паэтаў. Ім прапанавалі напісаць твор, раман, аповесць для моладзі, таму што ў той час было вельмі мала прыгодніцкай літаратуры, прысвечанай дзецям. Ну, вельмі хацелася паказаць падзеі не зусім даўніх часоў, апісаць грамадзянскую вайну. На той час пісьменнікі былі вельмі маладымі, яшчэ зусім маладымі. Александровічу было толькі 18 гадоў, і быў створаны гэты раман «Ваўчаняты». Як адзначаюць даследчыкі, не вельмі удалы, але на той час моладзь зачытвалася гэтым раманам, зачытвалася і проста да дыр працірала гэту кніжачку. У нас у фондзе нацыянальнай бібліятэцы ёсць іншыя выданні гэтага рамана. Але сёння мне хацелася б яшчэ, я не скажу, што адкрыцце зрабіць, але ўсё трошкі паразважаць пра апавяданне «Палёт у мінулае», які быў надрукаваны ў часопісе «Маладняк» у 1924 годзе у нумары 4. На жаль, да прозы Александровіч трошкі па-іншаму ставіўся. Ён не браў у бібліяграфію свае празаічныя творы, не трапіў туды і раман «Ваўчаняты», «Палёт у мінулае». У 2019 годзе даследчыкі фантастыкі Садоўскі і Настецкі вынайшлі новае апавяданне, якое можна было б назваць першым фантастычным творам. Называецца ён «Палёт у мінулае». Чаму яны лічаць, што гэта фантастычны твор? Таму што апісваецца фантастычная машына, на якой героі трапляюць, пераносяцца ў мінулыя часы, вельмі далёкія часы. Нават апісваецца, як выглядае гэта машына. Цікавая назва «Паўлю Яздан». Ад імёнаў 3 герояў, якія трапляюць у мінулае. Гэта Паўлюк, Язэп і Даніла. Аднак ўсё ж такі хацелася б адзначыць, што сама назва твора «Палёт у мінулае», пачатак і канец гэтага апавядання гаворыць аб тым, што не зусім гэта і фантастычны твор. Фантастыка ў нас ўсё ж такі вядзецца ад першых твораў Янкі Маўра. У мінулым годзе вынайшлі, так скажам, можа не вельмі прыгожа, што таксама я даследавала творчасць Адама Бабарэкі. Сапраўды, яго твор «Тое, што было» можна было паднесці да фантастычнага твора, таму што пісьменнік пераносіцца ў нерэальны час, зусім іншы паралельны свет. Тут жа героі трапляюць у мінулае, апісваюцца падзеі рэальныя, фактычныя падзеі, паказваюцца рэальныя гістарычныя асобы. Гэта Францішак Багушевіч, гэта Мураўёў. Паказваюцца асобныя старонкі паўстання Кастуся Каліноўскага, і заканчваецца твор смерцю Каліноўскага на шыбеніцы. Як я ўжо казала, пачатак твора пытанне аб неабходнасці ведаць свой край у нашы дні чырвоным пылаючым макам расцвітала ў грудзях моладзі. І канец таксама. Гэта згадка пра тое, што нам трэба ведаць і вывучаць гісторыю Беларусі. Падказвае нам, што ўсё ж такі гэтае апавяданне можна было б адносіць да гістарычнай прозы, таму што 20-е гады якраз такі і назіралася станаўленне гістарычнай прозы, была цікавасць вялікая да мінулага, ствараюцца першыя творы Вацлава Ластоўскага, Максіма Гарэцкага. Таму пад пытаннем, ці можам мы адносіць гэты твор да фантастыкі. Я думаю, што такія развагі цікавыя пра асобныя кнігі, асобныя творы Андрэя Александровіча таксама вас зацікавіць. А ўжо больш падрабязней пра віртуальны раздзел, пра тое, што вынайшла, што сабрала ў гэтым раздзеле Нацыянальная бібліятэка Беларусі, раскажа моя калега Юлія Амосова. Дзякуй за ўвагу. Добрый дзень. Ужо сёння, 22 студзеня, мы святкуем 115годдзя з дня нараджэння Андрэя Александровіча. І зараз я прадстаўлю новы раздзел віртуальнага праекта
на хвалі часу ў плыні жыцця, які мы падрыхтавалі менавіта да гэтай даты. У раздзеле можна даведацца пра жыццёвы і творчы шлях пісьменніка, пра яго творчую спадчыну. Прадстаўлена таксама значны крытычны матэрыял пра Александровіча і вельмі цікавы раздзел фотагалерэя. У першым раздзеле жыццёвы і творчы шлях Александровіча можна даведацца пра асаблівасці лёсу пісьменніка, пра яго творчую спадчыну, таксама пра гісторыю пастаноўкі драматычнай паэмы «Напор», якую паставіў рэжысёр Мікалай Міцкевіч і акцёры другога беларускага дзяржаўнага тэатра ў Віцебску. Трэба адзначыць, што тэкставы матэрыял гэтага раздзела рыхтаваўся не толькі нашымі супрацоўнікамі, але і спецыялістамі з філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І ў гэтым раздзеле, акрамя тэкставага матэрыялу, вельмі шмат ілюстрацый, дакументаў, фотаздымкаў з фондаў нашых партнёраў. І побач з такімі ўжо больш вядомымі, такімі хрэстаматыйнымі нават дакументамі, як, напрыклад, маладнякоўская анкета Александровіча, тут можна ўбачыць яшчэ і такія менш вядомыя цікавыя дакументы, як пасведчанне Александровіча як ссыльнага пасяленца Дзяржынскага раёна Краснаярскага краю ад 20 снежня 1952 года. Таксама ў раздзеле «Жыццёвы і творчы шлях» мы сабралі матэрыял пра ушанаванне памяці пісьменніка. Гэта, напрыклад, помнік на ўсходніх могілках у Мінску, дзе пахаваны паэт. Гэта старонка, прысвечаная Андрэю Александровічу ў грамадскім праекце «Бессмертны барак», які быў створаны ў 2015 годзе ў Расіі з мэтай захавання памяці аб савецкім перыядзе рэпрэсій, масавых расстрэлаў, дэпартацыі народаў. І таксама ёсць такая старонка, прысвечаная Александровічу ў гэтым праекце. Да вобраз Александровіча неаднаразова прыцягваў увагу мастакоў. І тут мы сабралі рэпрадукцыі, гэта работы Валянціна Волкава, Валер'яна Дваракоўскага, Арлена Кашкурэвіча малюнак, а таксама шарж на Александровіча аўтарства яўрэйскага мастака Цфанія Кіпніса, дзе пазнаецца і вобраз самога паэта і алюзіі на яго верш «Менскі рытм». Другі раздзел называецца «З дэвізам свайго пакалення», і тут мы сабралі ўсю творчую спадчыну Александровіча, якая ёсць у фондах нашай бібліятэкі. Тут можна ўбачыць у слайдерах вокладкі збораў твораў і выбраных твораў пісьменніка. Гэта і асобныя аўтарскія кнігі. Тут і Александровіч, ён быў вядомы як дзіцячы пісьменнік, таму мы вылучылі такі асобны слайдер, дзе прадставілі яго творы для дзяцей. Таксама тут прадстаўлены і творы ў перакладах, творы Александровіча ў перакладах на іншыя мовы свету, на рускую, літоўскую, латышскую мовы. Таксама, вось як ужо казала Таццяна, у нашай бібліятэцы захоўваецца больш за 60 прыжыццёвых выданняў Александровіча, а ў нашым праекце мы размясцілі 25 алічбаваных кніг. Тут ёсць і збор твораў у 2 тамах 1932-33 гадоў. Тут можна ўбачыць і чытаць адразу ў нашым праекце вершаваныя зборнікі Александровіча. Гэта і па беларускім бруку, прозаладзь, гудкі, устаноўка. Гэта вершаваны зборнік «Узброеныя песні», які мы спецыяльна для праекта алічбавалі. Гэта знакамітая паэма Александровіча «Цені на сонцы». Гэта і яго творы празаічныя, гэта і раман «Ваўчаняты», і зборнік «Сутарэння». Вось. І яшчэ вельмі шмат тут твораў прадстаўлена, і дзіцячыя таксама.
І што важна, што тут можна кожны карыстальнік можа зайсці на старонку твора, які яго зацікавіў, і вось як паказана на слайдзе, перайсці на старонку з поўным тэкстам, і нават ёсць магчымасць захаваць любы з твораў лічбаваных у PDF-фармаце. Вядома, што да творчасці Александровіча неаднаразова звярталіся і беларускія кампазітары вядомыя. Так, напрыклад, на яго вершы пісалі і Мікалай Аладаў, і Аляксей Туранкоў, і Дмітрый Смольскі, Пётр Падкавыраў. І тут мы сабралі ў слайдеры вокладкі зборнікаў нотных выданняў на вершы Андрэя Александровіча. І таксама у кожнага ёсць магчымасць нават праслухаць урывак з араторыі Дмітрыя Смольскага «Мая радзіма». Александровіч, на яго вершы трэцяя частка напісана гэтай араторыі. Таксама мы шмат працавалі з фондам, прыжыццёвым фондам перыядычных выданняў, дзе размешчаны творы Андрэя Александровіча. Мы прагледзелі шмат часопісаў, газет ад 1922 года да смерці Александровіча, да 1963. І для нашых карыстальнікаў, для даследчыкаў мы склалі такі вялікі спіс прыжыццёвых публікацый Александровіча ў перыядычных выданнях з нашых фондаў. А таксама ніжэй размешчаны яшчэ адзін спіс за такі вялікі адрэзак часу з 1926 года да сучаснасці. І ён ужо ўключае творы Александровіча ў вершаваных зборніках з нашых фондаў. А наяўнасць шыфра дапаможа кожнаму карыстальніку замовіць газету ці часопіс ці зборнік, усё, што падабаецца. Александровіч таксама быў вядомы як перакладчык. Перакладаў ён з рускай, украінскай, літоўскай, яўрэйскай моў. І мы размясцілі асобна кнігі перакладаў Александровіча. Гэта і апавяданне Владзіміра Караленкі «Куплены хлопчык». Тут і вершы Ізі Харыка, жыццё і прыходы Максіма Горкага, кніга паводле апавяданняў пісьменніка, а таксама паэму Пушкіна «Руслан і Людміла». Наступны раздзел, тут мы сабралі ўсю літаратуру пра Андрэя Александровіча. Трэба адзначыць, што пра яго пісалі вельмі шмат пры жыцці паэта. Асабліва шмат засталося публікацый 1930-60-х гадоў. Пісалі іх звычайна сябры Александровіча, яго паплечнікі, гэта і іншыя маладнякоўцы, і Зінаіда Бандарына, Платон Галавач. Пісалі аб ім яго сябры Сяргей Гарахоўскі, Алесь Звонак і іншыя. І вось мы сабралі такія спісы артыкулу пра Александровіча з кніжных і энцыклапедычных выданняў, спісы артыкулаў з перыядычнага друку, з часопісаў і газет. І таксама такім падарункам для даследчыкаў будуць поўныя тэксты публікацый сучасных даследчыкаў, сучасных навукоўцаў. І тут мы сабралі артыкулы Віктара Жыбуля, які ў нас сёння запрошаны на мерапрыемства, і Ганны Севярынец. Гэтыя артыкулы, канешне, мы размяшчаем з дазволу саміх аўтараў. І таксама на слайдзе паказана, якім чынам можна захаваць кожны артыкул, чытаць яго адразу ў нашым праекце. І трэба адзначыць, што наш праект, ён такі актуальны вельмі і жывы, вось дзякуючы таму, што мы супрацоўнічаем вось з сучаснымі даследчыкамі маладнякоўцаў, і артыкулы яшчэ новыя дадаем у гэты спіс. І калі адкрыць іншыя раздзелы, і Кузьма Чорны, і Владзімір Дубоўка, і Ян Скрыган, мы працуем, вось праглядаем сучасную прэсу таксама, што выходзіла, супрацоўнічаем з даследчыкамі і размяшчаем поўныя тэксты іх артыкулаў.
Ну і напэўна такі адзін з самых цікавых раздзелаў нашага праекта гэта фотагалерэя. Трэба сказаць, што гэты раздзел мы заўсёды робім сумесна з нашымі партнёрамі, з музеем гісторыі беларускай літаратуры і з архівам музеем літаратуры і мастацтва. І вось сёння мы запрасілі партнёра праекта Віктара Жыбуля, літаратуразнаўца, паэта, кандыдата філалагічных навук і вядучага навуковага супрацоўніка Беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва. Ну, Віктар нам шмат матэрыялаў заўсёды прадастаўляе, і ён удзельнік усіх нашых маладнякоўскіх мерапрыемстваў. Дзякуючы яму ідэнтыфікаваны асобы на шматлікіх фотаздымках, вывераны подпісы, таму даследчыкі могуць выкарыстоўваць гэтыя матэрыялы са спасылкай на захавальнікаў фондаў. Вось. І тут мы прадставілі, падзялілі фотаздымкі так тэматычна больш, каб лепш успрымалася. Гэта фотаздымкі з сямейнага альбома. Тут прадстаўлены фота і самога Александровіча розных гадоў жыцця, і ў маладым, і ў больш сталым узросце. Гэта фотаздымкі яго жонкі, дзяцей, унукаў, сястра Александровіча старэйшая, таксама вядомая ў літаратурным асяроддзі, Алеся Александровіч. Таксама прадстаўлены тут і групавыя фотаздымкі з пісьменнікамі, з іншымі маладнякоўцамі, з Янкам Купалам, з Якубам Коласам, з Сергеем Грахоўскім, вось у батанічным садзе цікавы здымак. Таксама такі цікавы раздзел гэта рукапісы, дакументы і рэчы Александровіча. Тут прадстаўлены і старонкі з дзённіка паэта, і віншавальныя паштоўкі тут ёсць. Цікавы, дзе, напрыклад, Максім Танк віншуе Александровіча з новым 1961 годам. Тут таксама захавалася вось цікава з фондаў гісторыі, музей гісторыі беларускай літаратуры кедравая шышка, якую прывёз Александровіч з высылкі. Прадстаўлены рукапісы, вось на слайдзе кахання, рукапіс верша Александровіча. Вось. І апошні такі наш слайдер гэта ліставанне пісьменніка з фондаў архіва музея літаратуры і мастацтва. Тут можна ўбачыць лісты і самога Александровіча да празаіка Іларыя Барашкі, і лісты, якія ўжо адрасаваліся менавіта самому Александровічу, напрыклад, Паўлінай Мядзёлкай, пісьменніцай Аленай Васілевіч. Вось. І трэба сказаць, што мы спадзяёмся, што гэты праект, новы раздзел праекта, прысвечаны Андрэю Александровічу, ён, мы спадзяёмся, будзе карысным, прыцягне да гэтай асобы цікавасць новых даследчыкаў і ўсіх, хто любіць гісторыю беларускай літаратуры. А напрыканцы хацелася б яшчэ падзякаваць партнёрам нашага праекта, гэта Дзяржаўнаму музею гісторыі беларускай літаратуры, Беларускаму дзяржаўнаму архіву музею літаратуры і мастацтва, часопісу «Маладосць». Вось гэта кіраўніцтву, канешне, бібліятэкі за падтрымку і ўсім аддзелам нашай бібліятэкі за дапамогу ў такой нашай цікавай працы. З праектам можна знаёміцца на беларускай і рускай версіях інтэрнэт-партала Нацыянальнай бібліятэкі. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі, Юля, за працу і за ваше выступленне. У нас ад аўдыторыі ёсць два пытанні паступілі да вас. Можа быць, сходу у вас атрымаецца даць на іх адказ. Першае пытанне, па якім прынцыпе робіцца падборка кніг пісьменніка ў слайдерах. Што адбіраецца, ці ўсё, ці ёсць нейкія крытэрыі адбору. І яшчэ одно пытанне, якім чынам ствараецца фотагалерэя пісьменніка, што бярэцца за аснову пры выдзяленні падраздзелаў?
Дзякуй за пытанне. Ну, па-першае, мы спачатку праглядаем нашы фонды вельмі падрабязна. Мы вылучаем, якія ёсць у фондзе прыжыццёвыя выданні пісьменніка. Абавязкова алічбоўваем тое, што не алічбавана яшчэ. Калі нешта ў нас па якой-небудзь прычыне няма якога-небудзь выдання, мы звяртаемся да нашых партнёраў, да фондаў і музея гісторыі беларускай літаратуры. І калі кніга, напрыклад, нейкая новая, як вось Галіна Скрыган выдала фоталетапіс хатняга архіва Яна Скрыгана, тады мы непасрэдна ўжо да гэтых людзей звяртаемся, да нашчадкаў, і вось супрацоўнічая з імі мы так і складаем гэтыя кнігі, раздзелы, дзе размяшчаем кнігі. Ну і яшчэ трэба дадаць, што мы увогуле аналізуем творчасць кожнага пісьменніка і ўжо ў адпаведнасці з гэтым таксама ствараем нейкія, дадаем слайдары. Вось Александровіч, напрыклад, ён як дзіцячы пісьменнік быў вядомы, таму мы вылучылі такія слайдары, як творы дзіцячыя Александровіча. І ў кожным раздзеле да вось дат кожнага пісьменніка будуць адрознівацца гэтыя кнігі, будуць нейкія раздзелы там нотных зборнікаў, напрыклад, там вось. Ну, то есть такім чынам вось мы складаем гэты раздзел. А наконт фотагалерэі, ну, тут, канешне, мы супрацоўнічаем з нашымі партнёрамі і ўжо глядзім, што ёсць у іх. Мы і самі вось у архіве працуем, таксама глядзім, што ёсць, якія дакументы цікавыя можна паказаць. І пасля ўжо фарміруем такія вось тэматычныя раздзелы. Гэта, ну, звычайна, гэта вось як і ў Александровічы фота сямейнага альбома, гэта групавыя нейкія будуць фотаздымкі з пісьменнікамі. Вось гэта абавязкова рукапісы, рэчы асабістыя, ліставанне, калі гэта асабісты нейкі архіўны фонд, як вось лісты Адама Бабарэкі, вось да Кузьмы Чорнага, тады гэта такі асобны будзе слайдер вылучацца. А вось у раздзеле пра Яна Скрыгана і ўвогуле цікавы такі раздзел атрымаўся з творчай лабараторыі пісьменніка, дзе там ужо прадстаўлены яго такія працоўныя матэрыялы, рукапісы, варыянты рукапісаў. Вось, ну, такім чынам мы ствараем. А зараз выступіць намеснік генеральнага дырэктара, дырэктар па навуковай рабоце і выдавецкай дзейнасці Алесь Суша з паведамленнем Андрэй Александровіч новыя дакументальныя сведчанні. Шановныя калегі, асоба Андрэя Александровіча даволі добра вядомая у кантэксце літаратурнага жыцця Беларусі першай паловы 20-го стагоддзя. Ён сапраўды быў задзейнічаны ў многіх культурных ініцыятывах свайго часу і праз гэта быў шырока вядомай асобай у міжваенным часе у нашым сталічным ужо тады горадзе Мінску. Я думаю, што многім нават вядомыя і шматлікія яго публікацыі і некаторыя архіўныя дакументы. Цэлы шэраг падобных даследаванняў ужо і ў наш час мае калегі правялі. Віктар Жыбуль тут прысутны, Ганна Запартыка, іншыя аўтары працавалі ў межах гэтай тэмы і, дзякуй Богу, сёння уведзеныя ў навуковы ўжытак шматлікія новыя крыніцы. Мне б хацелася паспрабаваць таксама зрабіць некалькі акцэнтаў, которые, як падаецца, могуць дапамагчы у далейшых даследаваннях. Па-першае, як мы ўжо сказалі, у межах праекта, віртуальнага праекта на інтэрнэт-партале Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі на хвалі часу ў плыні жыцця можна бачыць асобны падраздзел, прысвечаны Андрэю Александровічу, дзе змешчаныя тыя ці іншыя архіўныя, напрыклад, дакументы, прысвечаныя гэтай асобе. Найперш гэта дакументы з Беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва. Гэта і фотаздымкі паэта, гэта дакументы, звязаныя з яго прафесійнай дзейнасцю, гэта рукапісныя матэрыялы, рукапісы твораў ці матэрыялы ліставання і гэтак далей. Пра гэта сапраўды ўжо часткова вядома нашай шырокай аўдыторыі, але пры гэтым хачу сказаць, што арыгіналы гэтых дакументаў, канешне, недаступныя для штодзённага выкарыстання, але іх лічбавыя копіі
праз менавіта гэты віртуальны праект супольна 4 арганізацый сталі сёння вельмі шырока даступнымі, то бок фактычна кожны можа іх паглядзець. Канешне, тут трэба абазначыць, што архіў музея літаратуры і мастацтва з'яўляецца нашым партнёрам. І ён прадаставіў цэлы шэраг архіўных крыніц для ўключэння ў склад дадзенага праекту. Але з улікам маштабу асобы Андрэя Александровича натуральным было б казаць, што матэрыялы, звязаныя з яго жыццём і творчасцю, прысутнічаюць і захоўваюцца ў самых розных установах, у тым ліку архіўных. Калі мы кажам пра архіўныя дакументы, то, канешне, з улікам храналагічнага дыяпазону асноўнай установаю, апрача архіва музея літаратуры і мастацтва, дзе варта б такія дакументы шукаць, з'яўляецца Нацыянальны архіў Рэспублікі Беларусь. І сапраўды ў цэлым шэрагу фондаў Нацыянальнага архіву можна знайсці дакументы, прысвечаныя альбо звязаныя непасрэдна з асобаю Андрэя Александровича. Напрыклад, мы ж ведаем, што ён быў вельмі цесна звязаны не толькі з літаратурным аб'яднаннем «Маладняк», пра якое таксама ёсць цэлы шэраг дакументаў у фондах архіва, але і з Саюзам савецкіх пісьменнікаў БССР, з Акадэміяй навук і адпаведна інстытутам мовы, з Цэнтральным выканаўчым камітэтам БССР, з гарадскім саветам мінскім, з многімі іншымі структурамі. І там могуць быць альбо рэальна ёсць асобныя справы Андрэя Александровича ці асобныя дакументы. Некаторыя з іх, так бы мовіць, перамяшчаліся з фонду ў фонд. Напрыклад, у фондзе беларускага дзяржаўнага выдавецтва была асобная справа, прысвечаная Андрэю Александровичу, якая сёння з фонду выключаная і перамешчаная ў іншыя зборы. Тым не менш, вось як некалькі прыкладаў. Якраз з фондаў Нацыянальнага архіву Рэспублікі Беларусь тых дакументаў, которые, на вялікі жаль, на сёння яшчэ не ўключаныя ў склад віртуальнага праекту, магчыма, гэта ў хуткім часе адбудзецца. Тым не менш, мне б хацелася абазначыць, што такія дакументы існуюць. То бок дадзены віртуальны праект гэта не кропка, якая засведчыла ўсё, што існуе і вядома на гэты момант. Натуральна, ёсць і іншыя дакументы. Гэта дакументы асабістага характару, звязаныя з працоўнай дзейнасцю Андрэя Александровича, тыя ж асабістыя лісткі, напрыклад, па ўліку кадраў, дзе ёсць і біяграфічныя звесткі. Што цікава, цэлы шэраг старонак са сваёй біяграфіяй сам Андрэй Александрович не ўказваў вельмі часта ў гэтых асабістых лістках, як, напрыклад, працу ў інстытуце мовы Беларускай акадэміі навук і некаторыя іншыя аспекты. Цэлы шэраг дакументаў, канешне, звязаны з важнай часткаю біяграфічнай для Андрэя Александровича. Гэта яго высылка, гэта, адпаведна, судовыя прысуды 1938 года і далейшыя рашэнні аб рэабілітацыі 1955 года, которые вось мы якраз бачым копію такога рашэння пракуратуры аб зняцці ўсіх фактычна следчых спраў аб паўнацэннай рэабілітацыі рашэннем пленума Вярхоўнага суда СССР і далейшай праверкі, якую праводзіла пракуратура. Падобныя дакументы, канешне, маюць вялікую каштоўнасць сёння і могуць быць выкарыстаны даследчыкамі. Тое ж трэба сказаць і пра дакументы, звязаныя з прафесійнай дзейнасцю Андрэя Александровича як у даваенны перыяд, так і ў пасляваенны. Мы маем цэлы шэраг, напрыклад, матэрыялаў, звязаных з яго працай у Акадэміі навук альбо ў Саюзе савецкіх пісьменнікаў. І, адпаведна, бачым тут якраз подпісы Петруся Броўкі ад Саюза пісьменнікаў і Кандрата Крапівы ад Акадэміі навук. Гэта дакументы непасрэдна звязаныя з Андрэем Александровичам. Іншы прыклад, вось я ўжо казаў пра сувязь Андрэя Александровича з выдавецкай справаю ў Беларусі. Натуральна, яго кнігі выходзілі масавымі тыражамі, як мінімум фінансавыя і арганізацыйныя стасункі выдавецтвы, не адно толькі беларускае дзяржаўнае, але і іншае таксама мелі з ім. І вось мы бачым якраз асобныя дакументы як з дзяржаўнага выдавецтва БССР, так і з газетна-часопіснага выдавецтва. Тут і фінансавыя дакументы, і самыя розныя іншыя. Ёсць у архіве дакументы, звязаныя з членамі сям'і Андрэя Александровича, найперш з яго жонкаю. Гэта і, уласна, пасведчанне аб шлюбе з Бертай Гальперынай, прычым узноўленае
ужо фактычна напрыканцы жыцця, для таго, каб яна, як інвалід, не здольная ўжо працаваць, не засталася зусім без грошай, каб можна было атрымліваць пенсію пасля смерці самога Андрэя Александровича, каб яна атрымала адпаведныя фінансы. Вось неабходна было аформіць той шлюб, который яшчэ ў 20-е гады быў юрыдычна замацаваны нанова, і вось мы бачым узноўленае пасведчанне аб шлюбе, як і аўтабіяграфію самой жонкі Андрэя Александровича. У справе многа іншых дакументах, у розных справах, у тым ліку, канешне, і пасведчанне аб смерці. То есть мы маем фактычна шырокі комплекс дакументаў, прысвечаных дзейнасці пісьменніка і грамадскага культурнага дзеяча. Калі казаць пра Нацыянальны архіў Рэспублікі Беларусь, то такіх дакументаў вельмі шмат, можна яшчэ знайсці, і яны характарызуюць розныя кірункі дзейнасці гэтай асобы. Вельмі цікавым для мяне падаўся пошук дакументаў візуальнага кшталту. Натуральна, буду шчыра казаць, я абсалютна не спадзяваўся, што атрымаецца знайсці відэаматэрыял ці пачуць голас Андрэя Александровича. Мы ведаем, ён памёр ужо даволі даўно, ў 63-м годзе, а тым больш спадзявацца на той, каб адшукаць відэазапіс, кінахроніку альбо хаця б аўдыёзапіс да ваеннага часу, асаблівых спадзяванняў амаль не было, просто таму, што гукавое кіно ў Беларусі да вайны амаль не здымалася. Толькі ў другой палове 30-х гадоў прыступілі да гэтай працы. І фактычна, што для мяне было вось такім адкрыццём, як часам кажуць, эврика, і сапраўды вельмі прыемнай навіною, што фактычна першая беларуская гукавая кінахроніка, якая была знятая ў 36-м годзе ў Мінску, фактычна і ёсць дакументам, звязаным непасрэдна з Андрэем Александровичам. У 36-м годзе ў Мінску праходзіў 3-й пленум Саюза савецкіх пісьменнікаў. Гэта была маштабная акцыя. У Мінску праходзіў пленум, і на яго прыехалі пісьменнікі з розных саюзных рэспублік, прыехалі, удзельнічалі, абмяркоўвалі. На гэтым пленуме абмяркоўваліся самыя розныя і вельмі важныя пытанні. Фактычна замацоўваліся пазіцыі сацрэалізму у савецкай літаратуры. Была адпаведная вельмі жорсткая крытыка нацдэмаўскіх чарговы раз плыняў у беларускай літаратуры. Але што вельмі цікава, на гэтым пасяджэнні выступаў і Андрэй Александрович, які, як вядома, на той час быў вядомаю яркай асобаю. Ён шмат ужо сябе ярка паказаў у Маскве перад тым, на папярэдніх пленумах і сустрэчах пісьменнікаў. І вось у Мінску яму таксама было дадзенае слова. Фрагмент гэтага выступлення мы зараз пачуем. Завид революции нашей маршрут, как волны, что шлют океанские дали, бурлит, нарастая народная мощь. Веди нас, с тобой мы едины, наш бой наш, любимый наш старый. Натуральна, гэта у нейкай ступені шчасця знайсці сапраўдны голас паэта, пачуць яго, прычым не голас ужо разбітага лёсам і жыццём у цяжкіх умовах ссылкі дарослага і нават сталага чалавека, а менавіта творча развітага на самым уздыме паэта, на самым узлёце сваёй творчай і прафесійнай кар'еры, пачуць голас маладога Андрэя Александровича. Бясспрэчна, гэта каштоўнасць, якую мы сёння маем, і відавочна, што гэты паэт меў творчыя здольнасці, нездарма ён фактычна пачынаў як артыст, выступаючы ў хоры Тэраўскага, і ў далейшым гэтыя здольнасці, творчыя здольнасці дапамаглі яму быць запатрабаваным, цікавым для сэрцаў і душ многіх чытачоў і слухачоў. Так ці іначай, вось такія фота і нават кінадакументы сёння таксама з'яўляюцца важнай, яшчэ недастаткова даследаванай часткай нашай мінуўшчыны, нашай спадчыны, якія дазваляюць нанова раскрыць вядомыя, здавалася б, асобы. Яшчэ адзін
яшчэ адна старонка і адзін аспект, пра который хацелася б мне сказаць, гэта фонды нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Вось на экране я б хацеў паказаць якраз усю тую палітру выданняў, гэта толькі даваенныя публікацыі Андрэя Александровіча, якія выходзілі ў 20-30-е гады, якія сёння захоўваюцца ў фондах нацыянальнай бібліятэкі. Павінен, праўда, абазначыць, што тут ёсць і дублі, то бок двайныя экземпляры тых ці іншых выданняў таксама прадстаўленыя. Але якраз пра гэта я б хацеў сказаць. Справа ў тым, што, на мой погляд, гэтыя кнігі з'яўляюцца таксама каштоўнымі дакументальнымі крыніцамі для высвятлення гісторыі і лёсу самога Андрэя Александровіча і яго спадчыны. Яе трэба правільна ўмець прачытаць. Яны пра многае могуць расказаць. І гаворка ў дадзеным выпадку ідзе не толькі пра непасрэдна даследаванні, то есть кнігі, прысвечаныя Андрэю Александровічу, якія выходзілі ўжо ў міжваенны час і якія шмат могуць нам, канешне, распавесці пра гэтую асобу. Яны вядомыя, яны даследаваныя. Гаворка ідзе і не пра артыкулы, которые знаходзіліся ў складзе кніг Андрэя Александровіча. Ну, вось, напрыклад, польскамоўны артыкул пра пісьменніка ў выданні адной з яго прац. Гаворка ідзе пра самі выданні Андрэя Александровіча і пра розныя дзіўныя значкі, штампікі, пазнакі на гэтых кнігах, якія могуць расказаць цікавую гісторыю. Гісторыю, которую трэба ўмець прачытаць. Я прапаную гэта зрабіць і ўпэўнены, што гэта можа быць цікавым. Вось першае, пра што хацелася б сказаць, канешне, гэтыя выданні паказваюць пэўную дынаміку у развіцці творчасці паэта. Яны паказваюць з аднаго боку, як мянялася форма, у якую тыя ці іншыя творы пісьменніка былі ўвабраныя, як мянялася мова з аднаго выдання да іншага той самай працы. Ну, напрыклад, па беларускім бруку першая публікацыя 25-га, другая 28-га гадоў. Мы бачым розная мастацкая аздоба, але мяняецца і змест часткова, мяняецца і форма. Тое самае тычыцца ваўчанятаў, тое самае тычыцца, канешне, і ценяў на сонцы. Выданні 30-га, 31-га і 36-го году, нават з улікам простамоўнай рэформы, якая прайшла ў той час, ужо б праз гэта маглі б пра многае расказаць. Але нават не пра гэта я буду казаць, не пра змены формы самой кнігі, не пра змены мастацкай аздобы гэтых выданняў, хаця тут шмат пра што можна было б казаць, бо вядомыя мастакі працавалі. Гэтыя ўсе кнігі у нейкай ступені жывыя, яны маюць сваю гісторыю. І гэта кніжная гісторыя, звязаная вельмі цесна з іх стваральнікамі, хаця, здавалася б, яны ўжо працягвалі існаванне па-за, скажам, асобаю аўтара. Па-першае, на многіх з гэтых кніг ёсць аўтографы Андрэя Александровіча. Яны пра многае зноў жа сведчаць і могуць даць адпаведныя падказкі. Ну, напрыклад, мы бачым пару аўтографаў таварышу Сутрыну. Гэта літаратурны крытык, вядомы на свой час, дзеяч, які таксама, на жаль, трапіў пад рэпрэсіі, але ў свой час ён быў шырока вядомым. І зразумела, чаму менавіта яму, Андрэй Александровіч, у адзін дзень мы бачым з адной той жа датаю, 24-го, 7-го, 30-го года, Менск, Андрэй Александровіч падпісвае дзве розныя кнігі аднаму і таму ж таварышу, каб, можа быць правільна асветленым у публікацыях літаратурнага крытыка і займець, верагодна, больш поўную карціну уяўлення пра творчасць самога Андрэя Александровіча. Апрача таго, канешне, ёсць і іншыя аўтографы пасляваеннага, у тым ліку, часу, аўтографы, зробленыя для сяброў і калег, як, напрыклад, Сергею Грахоўскаму, альбо, напрыклад, бібліятэкарам і, што зразумела для пісьменнікаў, супрацоўнікам нашай сферы дзейнасці таго часу. Гэтыя аўтографы таксама пра многае могуць нам сёння распавесці. Стасункі з Сергеем Грахоўскім у прыватнасці вядомыя Андрэя Александровіча пасляваеннага часу, і сапраўды іх лёсы ў нейкай ступені падобныя.
Думаю, што аналіз падобных крыніц павінен быць таксама важнай часткаю літаратуразнаўчага працэсу. У кнігах многіх мы бачым і партрэты Александровіча. Я на гэта хацеў бы звярнуць увагу. Справа ў тым, што сапраўды у кожнага з нас ёсць шмат фотаздымкаў, але далёка не ўсе з іх мы змяшчаем, мовна кажучы, на дакументы, на пашпарце, у сваёй кнізе для тых, хто з'яўляецца пісьменнікам, у энцыклапедыі пра таго ці іншага чалавека не кожнае фота змяшчаецца. У аўтарскіх кнігах Андрэя Александровіча таксама быў пэўны прынцып падбору фота ілюстрацый і, верагодна, гэта былі пэўным чынам адабраныя кананічныя выявы, якія сам паэт хацеў бы змясціць, альбо рэдактары падказвалі, што менавіта гэтае фота найлепш было б ужытым, каб адлюстраваць характар дадзенага творцы. Таму я пра гэта адмыслова кажу, бо гэта ў нейкай ступені той вобраз, который, відаць, на сябе накладваў і сам творца. Але асноўнае, што я хацеў сказаць, гэта так званыя правіненцыі альбо уладальніцкія пазнакі на кнігах, якія могуць расказаць пра гісторыю гэтых кніг, іх праходжанне праз розныя сховішчы, бібліятэкі і калекцыі. На многіх з кніг, як вось на дадзенай ілюстрацыі, мы можам бачыць безліч падобных пазнак, якія, калі ўмець чытаць, могуць шмат распавесці. Мы бачым, напрыклад, акты ці штампы аб праходжанні звычайных зверак 64-го, 94-го гадоў. Гэта штампы нашай бібліятэкі нацыянальнай. Ёсць штампы больш ранняга часу. Напрыклад, мы бачым, што кніга належала бібліятэцы Савету народных камісараў Беларускай Савецкай сацыялістычнай рэспублікі, і адпаведны нумар мае Савнарком. Мы маем, таксама бачым штампікі даваенныя яшчэ Беларускай дзяржаўнай бібліятэкі, яшчэ без абазначэння Леніна 20-х гадоў. Але мы бачым і іншыя пазнакі. Мы бачым штампік, шыфр даваенны з васьмёркаю, такі дробны з дзяленнем, шыфр беларускага аддзела, васьмёрка гэта мастацкая літаратура і далей 45-723 уласны інвентарны нумар. Гэта сведчанне, што кніга знаходзілася ўжо ў беларускім аддзеле дзяржаўнай бібліятэкі Беларусі і тычылася, натуральна, мастацкай літаратуры. Тут здавалася б усё зразумела. Але ёсць і вельмі цікавыя ў верхняй частцы тытульнага аркуша дзве пазнакі АА 4081 і далей нешта выцертае. Вось гэтыя АА і выцертае АС гэта шыфры спецхрана, якія таксама нам сёння могуць пра многае распавесці. Справа ў тым, што нягледзячы на тое, што, як мы ведаем, Андрэй Александровіч займаў высокія пасады, кіраваў фактычна і саюзам пісьменнікаў, быў адным з кіраўнікоў і інстытутам мовы, хаця меў толькі зусім недаўна атрыманую вышэйшую адукацыю і фактычна не меў мовазнаўчых публікацый да знакамітай канферэнцыі 33-го году, дзе ён быў адным з галоўных удзельнікаў. Ён, тым не менш, не маючы ні ступені, канешне, вучонай, ні звання, атрымаў адразу статус член кора Беларускай акадэміі навук і дасягнуў вельмі высокіх вышыняў. Пры гэтым ён сапраўды часам, можа быць, гэта не зусім карэктна з сучаснага бачання ацэньваць людзей, якія жылі ў цяжкія 30-е гады, але мы ўсё-такі не можам пазбавіцца пэўных ацэнак. Андрэй Александровіч, як вядома, фактычна пісаў такія творчыя даносы на сваіх субраццяў па Пяру, на іншых пісьменнікаў. Знакамітыя яго цені на сонцы ёсць фактычна паэмай даносаў, якія вельмі лёгка і хутка чыталі. Ад гэтых вельмі трапных і бясспрэчна творча пададзеных тэкстаў пацярпелі многія беларускія літаратары, і большасць з іх не перажылі 30-е гады. Сам Александровіч
нягледзячы на тое, што 37 год ён перажыў, але ён не перажыў 38, калі яго таксама дагнала хваля рэпрэсій, якая вельмі дакладна паказвае, што карнікі становяцца адразу ж ахвяраю сістэмы пасля таго, як сканчваюцца самі ахвяры карнікаў. У 1938 годзе Андрэй Александровіч быў рэпрэсаваны, але ўжо ў пастановах главліта, гэта цэнзурны орган нашага на той час Народнага камісарыяту асветы і ўраду беларускага, ад 1937 году мы бачым пастанову аб выняцці з усіх бібліятэк і кнігарань некаторых кніг Андрэя Александровіча, нават тых жа «Ценяў на сонцы». Фактычна яны вымаліся з ужытку і павінныя былі быць знішчаныя. Прадугледжвалася іх спальванне. Фактычна так і адбывалася. У выніку нават вось гэты твор, здавалася б, цалкам сацыяалістычны, такі крытычны ў дачыненні да праяваў антыбальшавіцкіх, нацдэмаўскіх праяваў і гэтак далей. Нават гэты твор быў фактычна ў 1937 годзе ўжо забаронены. Просто хаця б таму, што ў ім згадваліся тыя самыя нацдэмы. І ў далейшым лёс літаратуры выданняў Андрэя Александровіча быў яшчэ менш зайздросным, як мы бачым, у тым ліку па гэтых пазнаках. АА гэта яшчэ спецхран даваенны. Гэта яшчэ спецхран даваенны, можна трошкі бліжэй паглядзець. І пасля вайны гэтыя кнігі трапілі ў спецхран пасляваенны. На гэтым, праўда, пакуты кніг не скончыліся, тая самая кніга. Мы маем пазнакі ваеннага часу. У Дзяржаўнай бібліятэцы БССР дадзеная кніга не падлягала знішчэнню, яе трэба было перанесці ў спецхран. Перанеслі, але адразу, як толькі немцы прыйшлі ў Мінск, яны занялі горад і пачаліся пэўныя мерапрыемствы у Дзяржаўнай бібліятэцы БССР. У тым ліку многія каштоўныя выданні, старажытныя альбо унікальныя, фактычна ўвесь беларускі фонд прадугледжвалася вывезці на захад, у Германію, і так і адбылося. І вось мы бачым такія традыцыйныя наклейкі, якія дагэтуль можна бачыць на многіх кнігах з даваеннага фонду, дзе лацінскім шрыфтам перадаецца найменне выданняў, бачна імя аўтара Александровіч А, назва кнігі па беларускім бруку, Менск, 1925 год, і ўверсе там шыфр ВР 886. І тыя ж 886 чырвоным алоўкам справа таксама напісана. Вось гэтыя чырвоныя алоўкі, часам цэтлікі адарваныя, чырвоны аловак добра бачны. Гэта якраз пазнакі нямецкага часу. Кнігі былі вывезеныя, пасля вернутыя ў Мінск. І трапілі зноў у Дзяржаўную бібліятэку БССР і зноў жа ў спецхран. Падобныя пазнакі мы бачым фактычна на пераважнай большасці кніг Андрэя Александровіча, якія яшчэ да вайны трапілі ў нашыя фонды. Вельмі часта мы бачым і шыфр АА, які часцей за ўсё ўжо закрэслены, бо з'яўляецца новы шыфр АС на тых жа кнігах. Гэта ўжо спецхран пасляваенны. І прычым імя Александровіча ў гэтых спісах ідзе першым фактычна па алфавіце, бо спісы складаліся. Таму АС1, АС2, АС3, АС4, АС5 гэта ўсё Андрэй Александровіч. Мы можам праз гэтыя шыфры прасачыць фактычна лёс кожнай кнігі. Падобных пазнак мноства на кнігах, але не на ўсіх. У выніку выняцця з фонду Беларускай дзяржаўнай бібліятэкі многія з кніг у прынцыпе былі страчаныя. Цэлы шэраг выданняў, нягледзячы на то, што это нацыянальныя дакументы і гэтак далей, Андрэя Александровіча ўжо у канцы 30-х, пачатку 40-х гадоў фактычна адсутнічаў у дзяржаўных бібліятэках нашай краіны. Але пра адпаведныя рашэнні галоўліту не ведалі часта іншыя структуры, як у Беларусі, так і па-за межамі БССР. Таму гэтыя кнігі засталіся па-за межамі краіны. І калі пасля завяршэння Вялікай Айчыннай вайны, як вядома, наша бібліятэка была вельмі моцна
панішчаная. З прыблізна 2-мільённага фонду засталося толькі каля 320 тысяч. І быў кінуты кліч, фактычна адгукнуліся ўсе магчымыя установы у СССР, з усіх куткоў накіроўваліся кнігі ў Беларусь з мэтаю папаўнення, аднаўлення фондаў, і ў тым ліку дасылаліся беларускія выданні, якія да вайны друкаваліся ў Мінску, бо лічылася тут іх ужо няма, бо немцы панішчылі, павывезлі. У тым ліку прывозілі сюды і кнігі Андрэя Александровіча, не ведаючы, што іх тут, можа быць, і не чакалі. Мы бачым на гэтых кнігах як штампы многіх устаноў беларускіх. На гэтых кнігах няма, напрыклад, вельмі часта штампаў і пазнак Дзяржаўнай бібліятэкі БССР, нашай бібліятэкі, даваенных, але ёсць штампы іншых структур. Цэнтральны камітэт камсамола горада Менска, курсы чырвоных дырэктараў і бібліятэка, Беларускі дзяржаўны політэхнічны інстытут, Беларускі дзяржаўны музей і гэтак далей. Гэта ўсё кнігі Андрэя Александровіча. І пераважная большасць кніг мае пазнакі замежных, ці лепш сказаць, іншых рэспублік Савецкага Саюза. Гэта і штампы з Адэсы, Пецярбурга, Дзяржаўная публічная бібліятэка Масквы, Кіева, вось яшчэ іншыя, таксама Масквы, Адэсы, Ташкента, розных устаноў Латвіі, Грузіі, Арменіі, Туркменістана і гэтак далей. На некаторых ёсць іншыя пазнакі. Ну, напрыклад, Латвія Свалц бібліятэка, Дзяржаўная бібліятэка Латвіі. Гэта ўжо кніга, верагодна, знаходзілася ў Латвіі, як мы бачым, яшчэ ў міжваенны час. Зверху ёсць пазнака, што 21 чэрвеня 1937 года Міністэрства ўнутраных спраў Латвіі некім чынам зацікавілася, праглядала эту кнігу, магчыма, канфіскавала, і ў далейшым кніга яшчэ знаходзілася ў Дзяржаўнай бібліятэцы Латвіі. Што цікава, на той час Андрэй Александровіч яшчэ быў цалкам пры ўладзе, у фаворы нават у Беларускай рэспубліцы, але вось у Латвіі да яго кніг была пэўная цікавасць. У далейшым кніга была перададзеная ў фонды Дзяржаўнай бібліятэкі БССР. Падобны лёс мы бачым на прыкладзе вельмі многіх кніг. Часам вось проста лічбы рымская 7 і нумары ўжо сёння, вось як бібліятэкары, бібліёграфы нашы сходу адразу вызначаюць, што гэта штампікі адэскія з нумарамі адпаведнымі, кніга трапіла з Адэсы. Большасць з гэтых кніг, якія прыйшлі ў фонды нашай бібліятэкі адразу пасля вайны, адразу ж займелі пазнаку АС. То бок трапілі ў спецхран, яшчэ доўгі час знаходзіліся недаступнымі для чытачоў. І значна пазней, пасля ўжо рэабілітацыі і нават часта пасля смерці самога Андрэя Александровіча, яны вярнуліся ва ўжытак, былі вернутыя ў асноўны фонд і сёння, канешне, з'яўляюцца часткаю нашай кніжнай спадчыны, таму упэўнены, што далейшыя доследы, звязаныя з вывучэннем у тым ліку і вось гэтых кніг, таксама дазволяць шмат сказаць пра творчасць і пра лёс іх аўтараў. Дзякуй вялікі за ўвагу і спадзяюся, што нейкім чынам таксама атрымалася быць карысным для далейшых даследчыкаў. А зараз выступіць удзельнік нашага праекта, вядучы навуковы супрацоўнік Беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва, літаратуразнавец, паэт Віктар Жыбуль з паведамленнем паэт-урбаніст пра Андрэя Александровіча. Калі ласка. Андрэй Александрович сапраўды пачынаў свой творчы шлях даволі цікава. Ён быў адным з заснавальнікаў літаратурнага аб'яднання «Маладняк». Іх тады сабралася 6 чалавек, прычым Андрэй Александрович быў наймаладзейшы. Яму на той момант было ўсяго 17 гадоў. І вось гэты хлопец сапраўды вельмі рана адчуў унутры нейкія творчыя памкненні, пачаў пісаць вершы, друкавацца, прычым
друкавацца вельмі актыўна. У 1924 годзе у яго выйшла кніжка пад назвай «Камсамольская нота», супольная з Анатолем Вольным. Вось яна ёсць, напрыклад, у бібліятэцы нашага архіва-музея, дзе і фонд Андрэя Александровича. Ужо гэтую кніжку заўважылі крытыкі, якія давалі ёй таксама вызначэнне як нейкай такой вось прыкметнай з'явы, знакавай кнігі, але гэта найперш таму, што адзін з паэтаў паходзіў з рабочага асяродку, а другі, наадварот, сялянскага, ну, хоць не зусім насамрэч так, але ўсё ж такі іх прэзентавалі як паэта горада і паэта вёскі, якія разам супольна выдалі кніжку, а гэта у кантэксце вось тагачаснай, ну, нават хутчэй ідэалогіі вельмі віталася. Вось. Там надалей прапагандавалася смычка гораду і вёскі, рабочыя і сяляне разам ідуць, там шукаюць шчаслівую будучыню і гэтак далей. Вось, але нашмат цікавейшай выглядае кніга, якую Андрэй Александрович выдаў ужо адзін, і якая называецца «Па беларускім бруку». Гэта сапраўды ўжо такая прыкметная была эстэтычная з'ява. Рэч у тым, што да таго часу ні ў кого з беларускіх паэтаў, празаікаў гарадская тэма не была дамінантнай. Нават у пазнейшыя часы існаваў такі стэрэатып пра беларускую паэзію як пра сялянскую найперш. Вось. Вядома ж, нізка места, якую склалі урбаністычныя вершы, ёсць і ў Максіма Богдановича, у ягонай вядомай кнізе «Вянок». Але там, пад гэтым местам, пад горадам, разумелася Вільня, якая на той час была, можна сказаць, галоўным беларускім культурным цэнтрам. І менавіта на віленскіх уражаннях былі пабудаваны вершы Богдановича. А Андрэй Александрович свае вершы пісаў ужо ў інакшых рэаліях. Гэта ўжо Мінск, Менск тагачасны, прычым Менск як сталіца БССР, сталічны горад, малады, у сэнсе малады як сталіца, але, вядома ж, са сваёй даўняй гісторыяй. І вось Андрэй Александрович назваў сваю кнігу пад назвай «Па беларускім бруку», што ўжо тут дэманстравала вось гэтую прывязку да гарадской тэмы, бо брук, брукаванка таксама асацыяваліся найперш з горадам. Хоць, вядома ж, брукаваныя тракты сустракаліся недзе і ў сельскай мясцовасці, але гэта ўспрымалася найперш як гарадскі вобраз і яшчэ падмацоўвалася вось такой вось вокладкай з яўна гарадскім краявідам. Ну, тут па нейкіх тыпах дамоў, па вось гэтай концы, якая на вуліцах, можна было б пазнаць тагачасную вуліцу Савецкую, былую Захар'еўскую, а цяпер праспект Незалежнасці, але гэтую вокладку паглядзелі і краязнаўцы, і спецыялісты па гісторыі горада, і сказалі, што дакладна вось такога вось месца і такога краявіду у тагачасным Менску не было. Гэта мастак узяў нейкія такія вось тыпажы і сумясціў гэта на адным малюнку.
Дарэчы, хто мастак? Вось тут у кутку стаіць манаграма АА, і вось некаторыя людзі, з якім я кансультаваўся на гэты конт, пыталіся, а ці не маляваў нічога сам Александровіч. Ну, на што я казаў, ён спяваў, але пра тое, што маляваў, нідзе такіх звестак не было. Урэшце, ўсё ж такі навуковыя супрацоўнікі Дзяржаўнага мастацкага музея прыйшлі да высновы, што пад гэтымі ініцыяламі хаваецца мастак Аляксандр Архіпаў, які пазней эміграваў. Напісаўшы такую кнігу, Андрэй Александровіч прадчуваў, што многімі яна будзе ўспрымацца як нешта такое новае, нячутае, нябачанае раней. Вось, бо ўсе звыкліся збольшага да паэзіі сялянскай, і таму ён свой першы верш «Менскі рытм» пачынае словамі «Тым кажу, каму наша песня чужая, праводжу мяжу, пачынаю». І далей ужо такія ідуць радкі «Нырай, фабрычны дым, у дрыжачую сонную сінь, развясёлы юнацкі ўздым пачуеш у песнях машын. Прыкры табе гэты дым, точыць сэрца тваё, як туман. Нырай, фабрычны дым, рассцілай свой дыван, звіні спеў малады, завод біў барабан». І вось менавіта гэтым вершам натхніўся мастак Цфанія Кіпніс, калі маляваў на Андрэя Адамовіча, Александровіча шарж. Вось. Таму цэнтральным вобразам гэтай кнігі стаў найперш Менск. Але што тут трэба сказаць? Паэт імкнуўся перадаць у першую чаргу нейкі вось унутраны дух, які панаваў у горадзе, вось гэтае там вяртанне рабочых з завода, камсамольскія спеўкі па вечарах, гэтыя клубы, дзеці, якія бегаюць па горадзе і гэтак далей. І магчыма, таму тут цяжка сустрэць нейкія вось канкрэтныя такія рэаліі, па якіх мы б паглядзелі і сказалі: «О, так, гэта Менск, мы пазнаем гэта». Але ўсё ж такі сёе-тое пазнаць можна. Ну, я так не буду ўжо спыняцца на тым, што тут згадваецца, напрыклад, рака Свіслач, а не якая іншая. І вось у такім адным з выразна урбаністычных вершаў «Новы Менск» ёсць такія радкі: «Вечны гул не спыняе лізаць камяніцы, вочы глытаюць рэклямы вітрын, гадзіннік спакойна на менскай званіцы б'е глухім звонам 12 гадзін». І сапраўды у тагачасным Менску гэтая вось гадзіннікавая вежа, якая стаяла на пляцы Волі, на плошчы Свабоды, была такой яскравай архітэктурнай дамінантай. І вось на вокладцы іншай кнігі Александровіча «Горад раніцой» яна намалявана мастаком Барысам Малкіным. І, дарэчы, гэтую вежу можна знайсці апісанай у творах іншых нашых паэтаў, напрыклад, Міхайлы Грамыкі і Сергея Грахоўскага. Вось, ну, напэўна, не буду падрабязна спыняцца на ўсіх вершах, што склалі гэтую кнігу. Скажу, што акрамя выразна менскіх, тут увайшлі сюды і ялцінскія вершы. Гэта такі
ці то верш, ці то цыкл, карацей, паэтычны твор, які складаецца з 4 частак і называецца «На магілу Максіма Богдановича». І Андрэй Александрович быў адным з тых, хто у 1924 годзе ось разам з Уладзімірам Дубоўкам і Анатолем Вольным знайшоў у Ялце гэтую забытую на той час магілу і, можна сказаць, выратаваў ад занядбання. І бачна, што асоба Максіма Богдановича сапраўды, як і яго творчасць, кранала Андрэя Александровича. Вось да гэтай постаці ён быў неабыякавы. І пра гэта згадаем, трымаючы іншую яго кнігу, наступную па часе кнігу «Прозаладзь». У яе ўвайшлі таксама гарадскія урбаністычныя вершы. Вось, напэўна, адзін з самых такіх прыкметных – гэта верш «Вуліца», які таксама малюе вось гэты горад 20-х, горад часоў НЭПу, і вылучаецца такім вось разгайданым сінтаксісам і адпаведным рытмам. Гул гораду па бруку ракашэтам водзіць суматоху, як п'яніца вясна, а горды вечар ківаецца электрасветам. Ён выпіў троху, вабіць выпіць нас. Такі вось гарэзлівы рытм, такія разняволеныя вобразы. Але што цікава яшчэ, у гэты зборнік увайшлі такія вершы, да якіх ніхто з маладняка, ды і увогуле ніхто ў нашай літаратуры цягам доўгага часу не звяртаўся. Гэта фігурныя вершы. Адзін вось з іх мае выгляд трыкутніка, другі мае выгляд шасцікутнай зоркі. І за імі тут надрукаваны эпаманіён, таксама зрокавая форма верша, і радкі якога набраныя такімі вось зігзагамі, і ўнізе такое вось паясненне ад рэдактара. Старая форма вершу. Ну і далей напісана, як такі верш трэба чытаць. Горад заўсёды ле гоман грукат, топчаш заўсёды ты гоман па бруку. У сэнсе ёсць такія як бы прамежкавыя радкі у гэтых як бы двухрадкоўяў ці трохрадкоўяў, калі ўлічваць гэты радок. Вось, проста некаторыя словы ў іх паўтараюцца. Ну, тут мне просто ўдалося высветліць, чым натхняўся Андрэй Александрович, чыімі прыкладамі. Вось трыкутны верш ёсць таксама у Валерыя Брусава, які у рускай літаратуры сябе заявіў, у тым ліку як і паэт-урбаніст. Вось, а такі шасцікутны верш, шасцікутная зорка ёсць у Івана Рукавішнікава, таксама паэта-сімваліста, толькі там, вядома ж, верш утрымлівае рэлігійныя матывы, прысвечаныя зорцы Саламона, а у Александровича гэта улюбёная заводская тэматыка. О, хто не чуў гул працы на заводзе, калі вясна праменнямі гуляе ля машын, ну і гэтак далей. На сайце Нацыянальнай бібліятэкі змешчаны мой артыкул, напісаны яшчэ ў 2005 годзе і прысвечаны менавіта візуальным вершам Андрэя Александровича, але цяпер я гэты
артыкул ўсё ж такі перарабіў бы, прынамсі, часткова, і я даў у роднае слова новы артыкул, дзе разважаю пра Эпаманіён Александровіча, які я ўжо тут цытаваў. Проста у сваім тым старым артыкуле я пісаў, што невядома, хто у славянскіх літаратурах увогуле цягам некалькіх стагоддзяў звяртаўся яшчэ акрамя Александровіча да гэтай формы, і невядома, адкуль Александровіч яе запазычыў. Ну, насамрэч, цяпер, калі многія крыніцы сталі больш даступнымі, дзякуючы інтэрнэту, высветлілася, што якраз такі вядома і гэта, і нават крыніца натхнення ляжала, можна сказаць, на паверхні. У 1925 годзе у маскоўска-ленінградскім выдавецтве Фрэнкеля выйшаў слоўнік літаратурных тэрмінаў, вельмі такі аб'ёмны, грунтоўны, у 2 тамах. І вось там якраз ёсць прыклад Эпаманіёна на рускай мове. Артыкул пра Эпаманіён пісаў Іван Рукавішнікаў, і прыклад ён прывёў, натуральна, са сваёй уласнай творчасці. Так што выглядае цалкам натуральным, што Андрэй Александровіч, тады студэнт БДУ, напэўна, пабачыў ва універсітэцкай бібліятэцы гэтую кнігу, якая тады якраз нядаўна выйшла, і вырашыў таксама сябе паспрабаваць менавіта ў гэтых формах. Вось, ну, ці можа ён нават набыў у кнігарні, ну, гэта не так істотна, але я паспрабаваў паразважаць, а чаму менавіта з усяго багацця формаў паэтычных, прадстаўленых у гэтым слоўніку, ён абраў менавіта вось гэтыя вось графічныя фігурныя вершы. Вось, і мне здаецца, што адгадка часткова хаваецца ў іншым вершы Александровіча з гэтай кнігі. Верш называецца «Друкар». Дзе ён піша: «За працай весела друкар трымае літары ў далоні». І далей піша: «О, беларускі вольны друк, цябе вітаю я, машына». Андрэй Александровіч радаваўся, што нарэшце вось Беларусь займела магчымасць вось масава друкаваць кнігі на роднай мове, і як вось у такіх варунках, у варунках беларусізацыі, якую ролю, ну, увогуле, як узнялася праца друкара. Вось, ад друкара цяпер многае залежала. І вось Андрэя Александровіча вельмі захапляла тое, што цяпер гэтыя вось літары, беларускія літары, можна было і зрокам абмерыць, як вось у гэтых прадэманстраваных ім формах, і нават падтрымаць у далоні, бо літары тады, як вядома, выліваліся вось з матрыц, каб потым ужо выкарыстоўвацца пры друку газет, часопісаў, кніг. І, напэўна, гэтыя фігурныя вершы таксама былі нейкім такім вось гімнам не толькі гораду, не толькі заводу, але і друку, друкарскаму станку, бо паэт і друкар або наборшчык тут атрымліваліся свайго кшталту суаўтарамі.
Да гарадской тэматыкі Андрэй Александрович звяртаўся і ў пазнейшыя часы. Вось ён выдаў для дзяцей гэтую кнігу «Горад раніцой» у аздабленні мастака Барыса Малкіна, дзе таксама прысутнічаюць такія вось каларытныя малюнкі і мастацкія, і паэтычныя горада. Зноў жа згадваецца вежа, і гадзінніку не спіцца на званіцы вежы, залаціцца камяніца сонечнай мярэжай. Звяртаўся Александрович да гарадской тэмы і ў пазнейшыя перыяды жыцця. Напрыклад, паміж лагерам і высылкай непрацяглы час, з 47 па пачатак 49 года ён жыў у Мінску, працаваў спачатку ў шматтыражцы мінскага трактарнага завода, якая так і называлася «Трактар», але нядоўга, бо яму ўсё ж такі забаранілі працаваць у друку, і ён пайшоў на вытворчасць, дзе быў брыгадзірам адной з брыгад трэста «Трактарабуд». Вось. І гэтыя ўсе падзеі таксама адбіліся ў ягонай паэзіі. Ён прысвяціў некалькі вершаў будаўніцтву вось трактарнага завода і яго пасёлка, у якім ён, атрымліваецца, і жыў. У адным з вершаў ён, напрыклад, пісаў: «Я жыў на вуліцы, у якой яшчэ назвы не было». І сапраўды, калі паглыбіцца ў гісторыю трактаразаводскага пасёлка, можна даведацца, што на пачатку свайго існавання, якраз у той час, калі там жыў Александрович, вуліцы яшчэ не мелі сваіх назваў, а кварталы былі пранумараваныя, і дзякуючы гэтай нумарацыі і быў арыенцір, там, скажам, вуліца 11-го квартала і гэтак далей. Ёсць у яго вершы, якія адлюстроўваюць рэаліі горада, якія да нашага часу не захаваліся, але у тым ліку і дзякуючы гэтым вершам мы можам іх сабе ўявіць. Вось вежа на плошчы Свабоды не захавалася, але у вершы яна трапіла. Ці верш 48-го года «Магіла салдата», дзе таксама апісваецца магіла, якая была каля самога трактарнага завода. З тых пор на плошчы завадской пад зоркай вечнаагнявой стаіць салдацкая магіла, як у шатры зелянакрылым сярод густых ялін і хвой. З тых пор пад звон сякер, кайла і пяцігодка не прайшла, як з-пад зямлі падняўся выраз трактарагорад, горад міра, з бетона, мрамара і шкла. Вось у 50-х годах усе такія салдацкія магілы, раскіданыя па розных месцах горада і ў яго наваколлях, салдаты адтуль былі перазахаваныя на вайсковых могілках у брацкай магіле, але верш, як сведчанне вось тых ранейшых рэалій, застаўся. Так што Андрэя Александровича можна называць у нейкай ступені і летапісцам свайго горада. Ну, а чаму так склалася? Вернемся, відаць, да пачаткаў, вернемся да дакументаў маладняка, да анкет удзельнікаў першага з'езду, якія захоўваюцца таксама ў нашым архіве музеі. Там 70 анкет 70 удзельнікаў, і вось глядзім сацыяльнае паходжанне, але самае галоўнае месца нараджэння.
прыкладна 80% удзельнікаў паходзяць з вёскі. А тыя, хто з гарадоў, тыя нарадзіліся ў такіх гарадах меншых памераў, вось кшталту Віцебск, Бабруйск, ці, як Юрка Лявонны, Чаўсы, напрыклад, і толькі адзін Андрэй Александровіч пазначыў месцам свайго нараджэння Менск. Вось, і таму можна сказаць, што яму проста лёсам было наканавана стаць песняром гэтага горада, у якім ён жыў з самага дзяцінства і адчуваў яго атмасферу. Мабыць, на гэтым усё. Дзякуй. У мяне ёсць вот сходы, дзякуй вялікі за выступленне, сапраўды яркая асоба і шматфарбовая падача. Андрэй Александрович бясспрэчна надзвычайная асоба ў беларускай літаратуры на вось гэтым новым этапе, як на Богдановича, насамрэч, вось гэтаксама трохі дзіўнавата паглядалі сялянскія паэты. Вось ён з іх ліку выбіваўся, так і Андрэй Александрович, пралетарый, выглядаў адметным на фоне маладнякоўцаў і нават пазнейшых пісьменнікаў. А вось калі звярнуцца, у мяне пара пытанняў па тэксце ўзнікла праз ваша выступленне. Па-першае, што тычыцца аздобы па беларускім друку кнігі. Ці не мог быць Ахола Вало? Александрыя Ахола Вало на той час працаваў у Белдзяржвыдаце і аздобіў цэлы шэраг выданняў якраз з сярэдзіны другой паловы 20-х гадоў у Менску. Ён аздабляў у тым ліку і кнігі Александровіча, і Коласа, і іншых. Александровіча ў другую, по-моему, адно з выданняў ён аздабляў, могу памыліцца. Вот, можа быць і тут, гэта ён. Я просто так, я не ведаю, ці гэта пытанне, ці можа проста развага такая, можа быць, ці разглядалі гэта спастаяння. Версія цікавая, але чамусьці вось такая версія ў нас адпала. Я просто зараз ужо не прыгадаю, чаму. Даўно мы гэтым займаліся ўжо. Магчыма, таму што Вало карыстаўся іншымі манаграмамі. Вось, яно сапраўды стаяла на працах Александра Архіпова, хоць і крыху пазнейшых па часе, таму што пакуль што трымаецца гэтая версія. Добра, і яшчэ такое, тут хутчэй ўжо асабіста цікавае, бо ў свой час, натуральна ж, як бібліятэкара і кніжніка, маю увагу таксама верш друкар звярнуў на сябе. Знакавая з'ява нарадзілася ў 25-м годзе, у годзе, калі святкавалася 400-летце беларускага друку. На той час індукуюць свае мерапрыемствы, наша бібліятэка праводзіла много іншых устаноў. І з'яўляецца ці не выпадкова гэты верш паэта, который на той час ужо актыўна з друкарнямі, з выдавецтвамі супрацоўнічаў. І ў іншым кантэксце, калі ўсе астатнія на той час, яшчэ ў 25-м годзе, славілі скарыну і старажытную тэхналогію друку, які даў словы, які даў пісьмо, і магчымасць беларускаму слову трапіць да мас людзей, то Александрович дае іншую падачу. Ён славіць станок, які хутчэй не праслаўляе якраз працу друкара, і што можна шрифт патрымаць, а наадварот, хутка не будзе каму трымацца. Апошняе фактычна завяршэнне верша ў тым, што машына заменіць чалавека, машына заменіць друкара. Далей будуць працаваць машыны. Будучыня ў індустрыялізацыі, будучыня ў пролетарскай працы, а не ў такім вось індывідуальным буржуазным характары работы друкароў. Вось у гэтым сэнсе, ці можна, я не ведаю, разглядаць правамерным, не ведаю, бачанне Ахолова Александровича, як, не ведаю, человека, который хотел трымаць шрифт в руках, адчуваў яго цікавіць, значнасць.
Чамусь наоборот адчуванне, што хацеў гэта позбыцца. Машыны, жалеза. Ну, верш гэты проста быў напісаны яшчэ да святкавання у студзені 24-го года. Мяне тут больш уразілі радкі «І дзень, і ноч машына ў гул цалуе горача рабочых. Таму руку, таму нагу прыцісне і радасна рагоча». Вось, ну так, ёсць тут такі момант, што машыны ўжо як бы чалавеку на ногі наступаюць, ужо даганяюць яго і гатовыя ўзяць нейкае вяршэнства. Вось, але ж машынай ўсё ж такі кіруе чалавек, і я думаю, што Александровіч пра гэта не забываўся. Вось у тым ліку тады, калі пісаў сваё фантастычнае апавяданне, ён пра гэта думаў. Вось у машыны ж вынаходнікі былі. У цэнтры вершаў апыналіся рабочыя розных прафесій, вось іх вобразы, але атрымліваецца, але тут вось ужо індывідуальна, тут ужо канкрэтна менавіта друкар. Вось, калі паэт прысвяціў друкару асобны верш, ужо значыцца, што ён неяк так асабліва ставіўся да гэтай прафесіі. Вось, яшчэ мне прыгадваецца такого кшталту верш «Наборшчык» у Янкі Відука. Гэта тагачасны псеўданім Яна Скрыгана. Вось. Там таксама друк, станкі. Александрович сапраўды адзін з першых, відаць, хто ў паэтычным фармаце уславіў індустрыялізацыю і цэхавую, метазаводскую такую фабрычную працу. Это шыкоўна, конечно. Ну так, ён лічыўся першым і, можна сказаць, асноўным паэтам-урбаністам. Вось проста пра горад усё ж такі у той час пачалі пісаць многія, але як да гэтага падыходзілі, напрыклад, паэты сялянскага паходжання. У іх, скажам, на 50 вершаў, умоўна кажучы, 49 былі пра вёску і 1 пра горад. Ну, як нейкая такая даніна, што цяпер, здаецца, вось індустрыялізацыя, тэхнічны прагрэс, трэба ж і пра горад нешта напісаць. Вось. Альбо гэта былі такія вось першыя ўражанні юнака, які там яшчэ ў лаптях, там з торбачкай за плячыма трапіў у горад. Як тут яго ўсё дзівіць, вось гэтыя ўсе вітрыны, гэтыя ліхтары, фабрыкі, заводы. А ў Александровіча ўсё наадварот. Ён, калі пісаў пра вёску, то у ягоным выяўленні, у ягонай падачы гэта ўсё выглядала як нейкая незвычайная прыгода. Гэтая паездка ў вёску, але калі пісаў пра горад, то ўсё так арганічна, натуральна, родная стыхія і гэтак далей. Таму ён, безумоўна, тут вылучаўся. Шановныя калегі, я думаю, што можам падсумаваць нашу сустрэчу. Насамрэч, асоба Андрэя Александровіча, которая у пэўнай меры недастаткова застаецца яшчэ вядомай для шырокай аўдыторыі чытача сёння ў Беларусі, але была вельмі важнай для фарміравання сучаснай беларускай літаратуры. Яна вяртаецца, і гэтаму, я ўпэўнены, паспрыяе той праект, пра который мы сёння ўвесь дзень казалі, праект, прысвечаны юбілею маладняка, на хвалі часу ў плыні жыцця. Вось гэты віртуальны праект на інтэрнэт-партале Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, который дазволіць праз архіўныя крыніцы, праз музейныя экспанаты і праз бібліятэчныя фонды раскрыць гэтую асобу, яго спадчыну. Я ўпэўнены, што даступнасць гэтых выданняў і матэрыялаў дазволіць
толькі працягваць свае доследы, ніяк яна не ставіць кропку, абсалютна наадварот закліканая задаць пытанні і паставіць як мінімум шматкроп'е ці нават проста двукроп'е, за которым услед павінны пайсці новыя доследы. Я б са свайго боку вельмі хацеў выказаць удзячнасць і ўсім, хто сёння працаваў, каб зрабіць гэтую прэзентацыю віртуальнага праекта і дадзенага раздзела, і сам раздзел. Найперш гэта нашы калегі з Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Дзякуй вам вялікі. Арганізацыйна і змястоўна на вас легла вялікая праца, але таксама, канешне, нашы партнёры, Віктар, вы асабіста і супрацоўнікі архіва музея літаратуры і мастацтва, Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры, часопіс «Маладосць» вельмі актыўна працавалі, а таксама нашы калегі, которые вось гэтым разам далучыліся. Я павінен ім таксама сказаць дзякуй. Гэта супрацоўнікі Нацыянальнага архіва Рэспублікі Беларусь і супрацоўнікі архіва кінафотафона дакументаў у Дзяржынску, якія таксама працуюць на захаванні дакументальнай спадчыны і яе раскрыццё, папулярызацыю. Ім вялікі дзякуй. Я ўпэўнены, што праект будзе толькі прырастаць і будзе папаўняцца. Нізкі паклон. Дзякуй за удзел, за ваши выступленні і прэзентацыі праекту. Яшчэ жыць доўга да юбілею. Мы яшчэ не раз, я ўпэўнены, сустрэнемся і цэлы шэраг новых цікавых старонак у гісторыі маладняка адкрыюцца ў новым вось гэтым віртуальным фармаце. Дзякуй.